Пасля таго, як наш Гасподзь прыняў хрышчэнне, на Іардане ад хрысціцеля працечы, пайшоў ён у пустыню на гавенне, пост і малітву. Там па-чалавечы стаміўся, 40 дзён правёўшы ў посце. І прыступіў да Іісуса злыдзень вораг, што ў людзях слабасці знаходзіць проста. І ў Сыне Божым ён заўважыў стому, голад. На камяні пакажа Іісусу: ператварыў хлябы, няўжо не зможаш? Ды адхіляе наш Гасподзь спакусу, бо не адзіным хлебам, але Словам Божым жыў чалавек. А вораг не здаецца, яшчэ мацней на Господа злуецца. Хрыста вядзе ён на вяршыню храма і прапануе: скінься ўніз. Таксама напісана ў Пісанні, што анёлы цябе падхопяць на ляту адразу. Але пацерпіць вораг зноў паразу. Не спакушай ты Господа ніколі. А напаследак Бога чалавеку пакажа сатана багацці свету. Ты пакланіся мне, і ўсё займееш. Але Христос кап'ём духоўным змея ударыць, разаб'е, той кане ў лету, бо пакланяцца трэба Творцу свету. Пасля з пустыні наш Гасподзь выходзіць, ідзе ў народ, і вучняў ён знаходзіць, распачынае шлях служэння. Трохгадовы Бог уцялеснены, Христос, Бог Сын, Бог Слова.